День добрый, дорогие сябры, с вами я, Евгений Дудкин. Сегодня зараз нахожуся у старым городе города Познання, каля помника Адаму Мицкевичу, нашему с вами земляку. Сегодня я долучился до акции солидарности белорусов замежжа с теми нашими громадянами, нашими суайчыннікамі, якія засталіся ў Беларусі, падтрымаць, каб былі свабодныя дэмакратычныя выбары. Я взял таксама з сабой такі вось плакат. Беларусь і Польшча, спільная гісторыя, агульныя колеры, два народа Рэчы Паспалітай. І сапраўды, з вами маем агульных продкаў, маем з вами агульную гісторыю з палякамі. І менавіта гэта агульная гісторыя у барацьбе за свабоду. Свабоду падчас Грунвальда, свабоду падчас вайны за абарону супраць уварвання розных замежнікаў у нашу краіну. Гэта паўстанне Каліноўскага, гэта паўстанне 1730-31 гадоў, гэта паўстанне Дарыуша Касцюшкі. І вельмі сімвалічна, што тут Адам Мицкевич, які напісаў усім вядомы твор «Апошні наезд на Літве». Ну, а таксама мы ж гэты плакат нагадваю. Я сам хочу падзякаваць усім арганізатарам. Сёння смог выступіць, таксама распавесці, што шмат настаўнікаў былі вымушаны выехаць у Польшу, у пошуках працы, таксама медыкаў. Іх вельмі шмат. Гэта значыць, што вельмі шмат адукаваных людзей з'ехала з краіны. Гэта значыць, што тое, што все людзі, якія маглі працаваць на карысць нашай бацькаўшчыны, яны зараз працуюць за мяжой. Людзі, якія маглі верай і праўдай служыць сваёй бацькаўшчыне на яе зямлі, яны вымушаны гэта рабіць за яе межамі. Таму я прашу усіх вас, тых беларусаў, якія засталіся яшчэ на бацькаўшчыне, якія не могуць выехаць, таксама паставіць лайк і падзяліцца гэтым відэа тым, што сённяшнія беларусы, яны, тых, хто з'ехаў за мяжу, яны памятаюць пра сваю бацькаўшчыну, айчыну і прагнуць яе самага лепшага. Гэта свабода і каб яна расквітнела. Ну і, конечно, мы зробім усё магчымае, каб вярнуцца ў сваю бацькаўшчыну, дапамагаць сваім родным і блізкім. І гэта робіць шмат хто вучыцца і дзеліцца сваёй стыпендыяй. Тых, хто з'ехаў на заробкі і дзеліцца тым, што зарабляе грошы за мяжой сваім родным і блізкім. Таму ўсё нас трымаецца. Разам наша салідарнасць, разам з нашай салідарнасці будзе перамога. Верым, можам, пераможам. Поспехаў. Жыве Беларусь!